Нягледзячы на статус дзяржаўнай мовы ды мовы тытульнай нацыі, беларуская мова неўзабаве перажывае цяжкія часы. На беларускіх вуліцах яе не чуваць. Адзін з дзясяткаў супрацоўнікаў сферы паслуг адкажа на ёй пры запыце, а некаторыя грамадскія дзеячы нават дазваляюць сабе лаяць і крыўдзіць галоўны нематэрыяльны здабытак беларускага народа. Хейтары, якім здольнасцяў хапіла толькі на тое-сёе валоданне адной рускай мовай, цкуюць з напісання вымаўлення ды гісторыі мовы беларускай. Яе называюць сялянскай, недаробленай ды змагарскай. У нашым эксплейнеры мы задаемся пытаннем, ці мае хоць адна з гэтых абразаў права на існаванне. Існаванне беларускай мовы налічвае амаль 1000 год. Канешне, мова, якая была ў нашых продкаў часоў полацкага княства, і сённяшняя беларуская мовы моцна адрозніваліся. Бо мова ў пэўным сэнсе гэта жывы арганізм, што развіваецца і змяняецца з часам. Філолагі вылучаюць у развіцці беларускай мовы 3 перыяды. Агульна-ўсходнеславянскі, 11 пачатак 14 стагоддзя, калі афармлялася агульная літаратурная мова ўсходніх славян. Старабеларускі, 14-18 стагоддзі, час фармавання і развіцця старабеларускай літаратурнай мовы. Новабеларускі, 19-20 стагоддзі, калі фарміравалася сучасная беларуская мова. Росквітам беларускай мовы можна лічыць перыяд 14-17 стагоддзяў, калі яна не проста мела шырокі распаўсюд, але і статус дзяржаўнай у вялікім княстве літоўскім. З-за маштабнай паланізацыі 17-18 стагоддзяў старабеларуская мова пачала адцісняцца на ўскраек грамадскага жыцця. А ў 19 стагоддзі на месца паланізацыі прыйшла русіфікацыя, што яшчэ больш пагоршыла стан беларускай культурнай традыцыі. Адраджэнне пачало адбывацца з канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Натхнёнай працай маладых беларускіх літаратараў і публіцыстаў, такіх як Максім Богданович, Цётка, Янка Купала, Якуб Колас, Антон і Іван Луцкевічы і шмат іншых. Літаратурная нармалізацыя беларускай мовы і яе далейшае развіццё сталі вельмі важным і неабходным этапам афармлення беларускай нацыі. Беларуская мова надалей была адной з дзяржаўных у БССР, а потым і ў Беларусі. З 1918 года існуе 2 нормы беларускай мовы, так званая Тарашкевіца, распрацаваная Браніславам Тарашкевічам у 1918 годзе, і Наркамаўка, кадыфікаваная згодна з дзяржаўнай рэформай 1933 года. Цяпер жа разгледзім асноўныя міфы, што існуюць у дачыненні да беларускай мовы. І пачнем з самага абразлівага, што беларуская мова не болей чым дыялект мовы рускай. Прыхільнікі гэтай тэорыі апелююць то да сваіх пачуццяў, то да таго факту, што нават падчас Вялікага княства літоўскага старабеларуская мова звалася рускай. Звалася сапраўды так, але ж гэты факт ніколі не замінае лічыць беларускую мову асобнай і хутчэй заахвочвае разгледзець абгрунтаванасць назвы сучаснай рускай мовы. Бо са старажытнаславянскіх часоў усе тэрыторыі рассялення ўсходнеславянскіх плямён пад кіраваннем варагаў зваліся Руссю. А на гэтую назву ў роўнай меры могуць прэтэндаваць і Расія, і Беларусь, і Украіна. Ужо з 14 стагоддзя пачынаюць накаплівацца лінгвістычныя асаблівасці беларускай мовы: аканне, яканне, дзеканне і цеканне. З часам яны разаўюцца ў галоўныя яе прыкметы. Доказам таго, што старажытна-беларуская мова асобная ад мовы Расіі, з'яўляецца той факт, што ў Маскве тых часоў мова нашых продкаў лічылася літоўскай, а яе там слаба разумелі, патрабуючы перакладніка. Нашыя продкі, ліцвіны, мову суседняй дзяржавы называлі маскоўскай. Літоўскай старабеларускую мову называлі і заходнееўрапейскія падарожнікі. Да прыкладу, у першай палове 16 стагоддзя аўстрыйскі дыпламат Сігізмунд Герберштайн пісаў, што па-літоўску, гэта значыць па-старабеларуску, бізон будзе зубар. Тым часам літувісы завуць гэтага звера стумбрас. У сувязі з гэтым цалкам абгрунтавана выдзяленне асобных беларускай і рускай моў. Яны маюць агульныя славянскія карані, але з 14 стагоддзя развіваюцца паасобку.
У 14 стагоддзі старабеларуская мова ўжо была шырока распаўсюджанай мовай у ВКЛ, на якой размаўлялі і пісалі ўсе пласты грамадства: мяшчане, сяляне, гандляры і арыстакраты. Як інакш, калі гэтая мова была дзяржаўнай, кожны адукаваны чалавек павінен быў ёй валодаць. Цягам 15-га, пачатку 17-х стагоддзяў старабеларуская мова была асновай дзяржаўных, дыпламатычных, дзелавых і прыватных дакументаў. Па-старабеларуску складалася літоўская метрыка і статуты ВКЛ, што былі правобразам канстытуцыі дзяржавы. На старабеларускай выйшла і першая газета-аднадзёнка ВКЛ «Навіны грозныя, а жалослівыя». Усе гэтыя дакументы разлічваліся не на сялян, а на заможных адукаваных жыхароў. Гонар грамадства ў любой краіне. Такім чынам, беларуская мова не сялянская, а агульнаграмадская. Яшчэ адзін гістарычны міф прыцягнуты, каб прынізіць статус мовы нашых продкаў. Як мы ўжо ўспаміналі раней, на старабеларускай мове, нягледзячы на яе архаічную назву «руская», ствараліся выдатныя помнікі старажытнай літаратуры і права. Старабеларуская мова стала чацвёртай славянскай пасля чэшскай, польскай і сербскай, на якой пачалося кнігадрукаванне. Першая кніга па-старабеларуску была надрукавана Францыскам Скарынам у 1517 годзе. За Бібліяй Скарыны рушылі ўслед буквары Лаўрэнція Зізанія і Спірыдона Соболя, рэлігійныя выданні Сымона Буднага і Васіля Цяпінскага, адметныя помнікі сярэднявечнага права, статуты ВКЛ. Яшчэ за 4 стагоддзі да бальшавікоў беларуская мова развівалася і выдавалася. Міф аб бальшавіцкім укладзе ўз'яўлення беларускай мовы ўзнік з-за той ролі вызваленцаў нацыі з турм народаў, якую сабе прыпісалі савецкія камуністы. Адна з нармалізацыі літаратурнай мовы Беларусі сапраўды адбылася ў 1933 годзе. Але, па-першае, гэта была толькі другая спроба стандартызаваць беларускую мову, першая была ў 1918 годзе. А па-другое, стварэнне літаратурнай мовы зусім не азначае, што дагэтуль яе не было. Напрыклад, літаратурная італьянская мова аформілася толькі ў другой палове 19 стагоддзя, але ж да гэтага былі стагоддзі яе карыстання. Пэўныя дэструктыўныя каналы сцвярджаюць, што на беларускай мове размаўляюць толькі апазіцыянеры. Гэтым чынам яе зрабілі нейкім палітычным атрыбутам і сімвалам супрацьстаяння. Але ж мовы ствараюцца для камунікатыўных мэтаў, а не для палітычных. І атасамляць беларускую мову толькі з пэўнай палітычнай ці сацыяльнай групай будзе неправільна. Да таго ж, міф разбіваецца вынікамі перапісаў насельніцтва Беларусі. Падчас кожнага перапісу насельніцтва беларускую мову зазначылі роднай большасць насельніцтва краіны. Так, паводле перапісу 2019 года больш 5 мільёнаў ці 54% насельніцтва Беларусі прызналі беларускую мову роднай. Да гэтага 26% зазначылі яе мовай хатніх зносін. Беларуская мова – гэта галоўны здабытак нематэрыяльнай культуры беларусаў. Неад'емная частка душы народа і наша асноўная адметнасць. Без яе не будзе ні нацыі, ні асаблівага менталітэту. Таму не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі.